Добрий день, шановні сябри. Сьогодні друга зустріча. Сьогодні я хочу, коли перший раз я спинився переважно на льосах білоруської національної ідеї, на тому, як випрацьовувалося розуміння, що ми білоруси, чим є Білорусі, як поступово приходили до ідеї важності своєї держави і незалежної держави, то сьогодні буду більше казати про людей, які мали непосредне дочинення до обвящення незалежності БНР, до людей, які, в певному сенсі можна лишити, так, можна говорити, самі Білоруської Народної Республіки. Ну и, прежде чем починать, я просто такую короткую рефлексию хочу. 17 студня, 2 дні тому, у редакції «Звезды» відбувся круглий стол з уділом істориків. І там були історики з Академії наук, там був наш самий сьогодні славутий історик Ігор Марзалюк, який депутат, керівник там ради, там некого, нашей комісії, да, высшей адукації. Ось, там був Григорко Слюсов, і там шла говорка про БНР. Ось, я так прочитав, проглядів цей круглий стол, і мені було цікаво просто порівняти, от як міняється пол. Да, і там був Коваленя, недавній директор Інституту історії, і сучасний директор Інституту історії Данилович. Ну і у мене таке вельми сумне враження, тому що, то есть, з одного боку добре, що вже на такому рівні офіційна редакція «Звезды», державна газета, обмірковує, значить, історію БНР, говорить про юбілей БНР, говорить про важність. Але абсолютно домінувала така совєтська тематика во всем этом, во всей этой розмові. Тому що як тільки там той же Беспусов казав про незалежне, демократичне, одразу починали всі там літерально поправляти, що всі білоруські з'їзд не виступав за незалежність Білорусі. Завсюди казали про там союз Росії. Там. А от большевики, вот там 17-й год, значит, вот можливість білоруської незалежності. І фактично, от, коли казати про еволюцію такої офіційної історичної політики, представленої круглым столом у приватности, может, не треба так обогулять, или так подается мне, и порівнювати з тим, що було в советские часы, только в советские часы попросту обновляли БНР, это была забороненная тема, але коли казали, то казали, что это немецкая интрига, антинародная, националистичная, буржуазная и так далее, Беларусь колония там германского империализма. То есть сегодня пошли признающие БНР уписывать и ставить на одну дошку діячов БНР и діячов Белорусского национального комитета там при Российской Советской Федерации. То есть коммунисты, які тягнули до России и створали там БССР, так ці наші працювали, будучи на БССР, на створенні БССР и БНР. Вот следуйте, можно, конечно, их так ставить и порівнювати, для меня тут абсолютно разные речі, потому что коли БНР это справді ідея незалежності. Ті, хто у ті часи бачив можливості Білорусі в союзі з большевиками, яка незалежність? Я думаю, что большевики, это Сталина основать там, сейчас Сталин сказал про то, что выкористаем, но нам это важно на сегодняшний день, а потом нет. А потом просто это будем однаем эту великую Россию, что фактично Советский Союз заробил, и большевики врешті фактично заробили. А тут такая хвостливая, сказал, такая спроба и одних, и других поєднати, говорячи про то, вот все это разом уписывается в историю там сучасной белорусской державности, в историю Республики Білорусь. Справді так можна так казати, БНР, БССР, але тут треба лише час підкреслити принципову розницю двох цих державних формувань, державних організацій. З одного боку, ще раз кажу, це була справді ідея незалежності. Зрозуміло, білоруські політики були реалістами, розуміли слабость своих просто силы, шансов своими властными руками все будовать, и шукали союза у разных боках, из Польши, то есть Советской России шукали, там из Литвы шукали на разных шляхах фактично, але завсюди тут для их приоритетом это была именно незалежная. Те, кто шукал на советском боку, уже большевики в 17 году показали, что не может быть незалежной Беларуси в складе Советской России. Они выдатно это показали. Это была просто политика альбо самоподмана, альбо некие наивные это были люди, не ведают. Вот так ставить одно, а с другим равнять, конечно, не ведут. Ну, а говорячи про яйцо БНР, я хотел вважати человека, про якого уже казав минулый раз, трошечки, и может это... ось так дальше выглядает третья уставная грамота Рады Белорусской Народной Республики 25 сентября 2017 года. Это скан документа, который находится в Национальном историческом архиве Республики Беларусь. Там есть фонд Белорусской Народной Республики.
Про Донор Запольского некалькі слов. Я уже про яго казаў фактычна мінулы раз, калі казаў про то, што в 1888 годзе на сторонках газеты «Минский листок» публікуецца серія артыкулаў на русскай мове «Беларускае прошлое» вельмі маладога даследчыка Митрофана Донор Запольского. В 1888 годзе ён меў толькі 21 год. Ён, такая дзіўная гісторыя для мяне, фантастычная гісторыя, як чалавек становіцца навукоўцам, такі маладым узросце. В 1888 годзе яго выгналі з гімназіі, з першай кіевскай гімназіі, бо ён чытаў не тыя кніжкі. І прыйшоў выкладчык прыйшоў да хаты, такая была практыка хадзіць, просто глядзець, як дзеці там гімназісты вучацца, і бачыў там на паліцы кніжкі, якія былі забаронены. Яго адразу выгналі з гімназіі. Ён фактычна не закончыў гімназію, у 1888 годзе рыхтаваўся экстэрнам да здачы экзамена за курс гімназіі. Наступным годзе здаў, у 90-м годзе стаў студэнтам Киевского універсітэта, гістарычнага факультэта. А вот 88 год серія яго артыкула, якія фактычна там фактычна была выкладзена квінтэсенцыя такого нацыянальнага наратыва гісторыі Беларусі. І гэта вельмі моцна прычынілася для фармавання беларускай ідэі. Ну, наогул, гаворачы пра гісторыю, тут я не выпадкова кажу пра гісторыка, гаворачы пра стварэнне Беларускай Народнай Рэспублікі, бо гісторыя, гістарычная памяць, прабачце, будь ласка, бо гісторыя, гістарычная памяць вельмі важны элемент падмурка проста будавання дзяржаўнасці беларускай, для дзяржаўнасці кожнай нацыі, фактычна, кожнага народу. Ну і гаворачы пра Донора Запольскага, чаму пра яго хочу сказаць, ён уже быў даволі вядомы чалавек, он быў прафесарам Киевского універсітэта, стварыў у Киеве, сам стварыў навучальную основу Киевскі камерцыйны інстытут у 1917 годзе, працаваў у Харкові пазней. Ну, карацей, чалавек быў вельмі вядомы як гісторык, як эканаміст, як арганізатар сістэмы вышэйшай адукацыі і іншае. І калі ён даведаўся пра тое, што 25 сакавіка абвешчана БНР, то вельмі моцна на гэта адгукнуўся адразу ў кіевскай газеце «Беларускае слово». Выйшаў якраз у красавіку першы нумар гэтай газеты, і там быў артыкул прафесара Донора Запольскага. Ну, як прафесар, як даследчык, ён вітае гэтую падзею, адразу ставіць два пытанні. Па-першае, ці маюць пытанне, ці маем права на гэты крок, і ці ў час гэты крок зроблены. Ці маюць беларусы права на сваю дзяржаўнасць, і ці адпаведная хвіліна для гэтага выбраная. І сам адказвае на гэтае пытанне, я тут хочу працытаваць. Мы ёсць народам адрозным ад іншых народаў сваёй мовы, этнаграфічнымі асаблівасцямі, агульным культурным укладам жыцця, паўсталым гістарычна. Ужо адна гэтая акалічнасць дае нам права на дзяржаўную незалежнасць. Гістарычнага боку мы ёсць нацыя, якая толькі каля 150 гадоў была правінцыяй расійскай імперіі. Да прылучэння да Расіі Беларусь перажыла 3 перыяды гістарычнага жыцця. До 14 стагоддзя складалася з некалькіх княстваў, ці кожна з іх мела значэнне незалежнай дзяржавы. У 14 стагоддзі Беларусь самаход злучылася з Літвой і до 1569 года уяўляла сабой незалежнае дзяржаўнае цела. І пасля 1569 года, злучыўшыся ад Тамбуні з Польшай, Беларусь не згубіла сваіх суверэнных правоў, застаючыся на некалькі стагоддзяў федэрацыйнай часткай Рэчы Паспалітай. Яна не была правінцыяй Польшы, захоўвала сваю дзяржаўнасць. Мы гістарычна звыклі да вольнага ўрадавання, адабранага ў нас Расіі. Усе гэтыя апрычонасці нашай бацькаўшчыны і нацыі даюць нам права на незалежнае жыццё. Ну, вот тут таксама фактычна аснова в этих вот кароткім гэтым абзацы галоўная ідэя і беларускага мінулага, пра якое казаў, і яго першай гісторыі Беларусі, напісана ў 26 годзе была. Ну і вот наконт таго, ці адпаведная хвіліна выбраная, каб адвячаць сваю незалежнасць. Ну, піша так: іншага выйсця быць не магло. Мы не спяшаліся адлучыцца ад нашай усходняй суседкі, але петраградскія загадчыкі абрабавалі наш бедны край, не далі злажыцца ўраду на федэрацыйных або аўтаномных прынцыпах, ды кінулі нашу бацькаўшчыну на літасць лёсу. Пры гэтых акалічнасцях наш часовы ўрад павінен быў зрабіць тое, што ён зрабіў, дазводнай працы браты. Адгукнуўся, не толькі адгукнуўся сваім артыкулам у кіевскай беларускай газеце, а пазней, калі ўжо пачаліся спрэчкі паміж БНР і ОНР наконт беларуска-украінскай мяжы, ён увайшоў фактычна ў склад беларускай дэлегацыі, якая ў Кіеве вела вельмі цяжкія перамовы з Украінай наконт этой мяжы, бо фактычна Нямецчына аддала Палесе Украіны. І украінцы адстойвалі права на ўсё беларускае Палесе, асабліва пра Польшчыну. Шла гаворка на падставе этнічнай прыкметы.
Ну, калі вы памятаеце, была ў свой час зроблена мапа беларускіх гаворак Ефіма Карскага, які таксама вот этот рэгіён Піншчыны фактычна адарваў ад Беларусі, чух там украінскія гаворкі. Донар Запольскі ўвайшоў у склад дэлегацыі, даволі моцна узмацнілі сілы, таму што там людзі былі фактычна не падрыхтаваны да размовы з украінцамі, дзе была прадстаўлена такая украінская, між іншым, навуковая эліта ў тыя часы. Когда у вас есть пытание задавать, не будет легче, то вот неяк збиваюся. Да, и Донар Запольскі казаў пра тое, што есть гістарычная мяжа. Размова шла про то, что эта белорусская полиция, в принципе, она традиционно выходила в склад Великого княжества Литовского и до Люблинской унии, то есть находилась, была фактически привязана до белорусских земель в те часы. Ну и вельмі важную рэч зрабіў пазней Донар Запольскі, калі ўжо лёсы БНР моцна вагаліся, бо у лістападзе, в канцы лістапада Чырвоная армія падыходзіла да Мінску, 3 снежня 18 года ўрад БНР пакінуў Мінск, перабраўся ў Вільню ненадоўга, бо наступленне Чырвоной армії працягвалася, і 28 снежня, в самом канцы 18 года ўрад БНР пераехаў у Гародню. Перабраўся ў Гародню, Гародню, так можем так зборным казаць, што стала другой сталіцай Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну, зразумела, што так все гучыць так прыгожа, бо на самой справе там будет уже так сур'ёзна казаць пра другую сталіцу БНР не выпадае у Гародні. Але ўрад знаходзіўся тут, і тут фактычна... Где они были тут? Ну, частей назывались будынок, тут неподалеку от нас, Советская 23, там так званый дом Ромера. Там было в свой час Ромер, удзельнік паўстання, там, до речі, збіраліся паўстанцы 63-го года. Вось потым, пасля калі паўстання уже падаўлена, яго выслалі ў Томск, забралі яго гэтую маёмасць, прадалі яе, належала там да нейкай габрэйскай сям'і, она фактычна, і там быў гатэль. Гатэль петербургскі, потым гатэль маскоўскі, і ў 18 годзе там таксама быў гатэль, но уже, відаць, не маскоўскі. Як він называўся, тут дакладна зараз не скажу. Там знаходзіўся ўрад БНР. Не в полном складе, але, например, там, вядома, что спочатку там частка поехала на Украину, бо шукали гроши. Украина обещала кредит в Белорусской Народной Республике. А кредит был вельми важен, потому что фактически все белорусские министры просто абсолютно не имели сродков на існаванне не только для урада, а просто для самих себе. А потом еще треба было думать про Парижскую мирную конференцию, которая могла вырашить слезы Великой Беларуси. Это было вельми важно, треба было рыхтоваться, не ехать в той Париж, а як тут этого навыку ехать. Шукали гэтыя сродки. И, может, так у полном праве, там едет Соковику, урад у полном складе 19 года заседал у Гародни, приймали довольно важное решение. Были приняты, в том лику на Парижской мирной конференции. Нават там был в свой час основал план створения такой комиссариата БНР на территории Городинской там, губернии, там, и как было представительство БНР, и таким комиссаром тогда призначили Ліпсюка. Да, и чему я кажу про Донар Запольскі в этой події? Потому что Донар Запольскі зробив вельми важную речь, уже думаючи про подрыхтовку для удела белорусов у той Парижской мирной конференции, заявилась такая брошюра «Основы державности Белоруссии». Воротна, 19 год, на белорусской, русской, французской, немецкой мовах. Ведаю, что позднейше на английскую мову будет прокласть. Брошюра фактично это была вот такой аргументованный исторический доказ. Исторический аргумент, что белорусы имеют право на свою державность, это державная нация. Вся их история державной нации. Вот и это робил это как просто было с чем ехать в Париж. Ну, тем либо на разных мовах, особенно важно было в те часы на французской мове, бо французская мова фактично была мовой дипломатии. Ну и потом парижская сама конференция, какая была в Париже. Ну и он же был одним из авторов, то есть, ну, головным автором карты БНР, где ту паўднёвую мяжу да іншай, яна адрозніваецца ад мапы беларускай гаворак Карскага, она больше так рэгіён ахоплівае межрасселение белорусов, бо тут можно убачить вось Смоленск, здаецца, вось ён Смоленск. То есть, значит, на ўсход от Смоленска идет, тут Белосточна, тут вось вся Піншчына належит до Беларуси, ну и там вот еще на полночь латышские сучасные земли так само были включены. Так само это было вельми важно, как просто показать и вот не доказывать право Беларуси на існаванне вот эти часы. Ось. Ну и говорячи, что будет далее уже, говорячи уже про Донара Запольскага, то у параўнанні з іншымі айцамі БНР, умоўна говорячи, ён склаўся менш трагічна, можна сказаць, потому что ён пасля Киева працаваў яшчэ ў Харкове, працаваў у Баку,
І тільки в 1925 році атрымалася перабрацца ў Мінск. Ну, той часе яшчэ йшла палітика беларусізації, каранізації, були нейкі магчымасці. Пехота спакусіла, он пераехаў у Мінск, вось працаваў беларускім дзяржаўным універсітэце. Ён быў стваральнікам археаграфічнай камісіі, он быў кульце, разам з Даўгялам рабіў такую вельмі важную справу. І ён тут завершаў працу над рукапісам гісторыі Беларусі. В 26 годзе гэты рукапіс быў ужо закончаны. Но книжка не вышла. Вот у меня в руках первое выдание этой книжки, перекладено на белорусскую мову, я написал российскую, 94 год. И опроч самого текста этой книги, тут, ну, між тут не буду ж уже цитовать, тут есть вельмі цікавая оценка Белорусской Народной Республики, это зроблено в 26 году Домнер Запольским. Тут есть еще рецензия такого официального рецензента, сербента на эту книжку. В рецензии Сербент, он так грунтовно прочитал эту книжку, хіба несколько разов прочитал, назвал ее издевательством над советской властью. Тут, читаючи эту книжку, можно бачить некие, то есть, ну, сегодня это с позиции уже 21 століття, можно, некие там критичные уваги бачить и так далее, можно бачить некий вплив там, справді, там, ідеології, такой социалистичной идеологии, там, ну, и того часу, просто політична ситуація того часу. Але, ну, я меў смелость, он писал, больше довольно объективно писал про историю Белорусской Народной Республики, про іншие справы. И вот Сербента назвал издевательство советской властью. И еще одна была цікавая там характеристика этой книжки – энциклопедия белорусского национал-демократизма. Ну, як вот, называли в часы Советы белорусскую деятельность, буржуазный национализм, то это была энциклопедия. Ну и все скончилось тем, что ЦК КПБ до распоряжения до 1 червня 1926 года покинуть территорию Беларуси, территорию БССР профессору Домнеру Запольскому. Он переехал в Москву. Он помер в 1934 году в Москве, там похованы. И он уже фактично дошел от фактично науковой деятельности, времени истории, працавал там бывший выкладчик. Але гэты его визит у Беларусь так само показал, між іншим, то, що я починав казати, як адрозненне поміж БНР і БССР. Навіть в 25-26 году, коли ще політика білорусизації так швидко не була згорнута, ще старалися школи, в 26 году там більше школ на білоруської мові, в нашій було більше. Тобто ще політика протягувалася. Вона вже була близька к закінченню, але ще протягувалася. Одна в той ситуації, такому історику Домнер Запольський не знайшлося місця, як у Білорусі жити і працювати. Да еще в Москве его не так шановали значно большей ступени. Нават там был некий юбилей Домнера Запольского, хотели сделать его гоноровым академиком. Академии наук там, Российской Федерации. Но не сделали, потому что из Минска пришел лист. То есть на конт национализму, там, ну и іншие справы. И фактически, то есть Минск не забывал про свои герои, николи. Когда это все не трималось. Ну, не думаю, что для него так было важно, для Домнера Запольского, потому что свое имя фактично зробив. И подсумовывая, я так сказал, что этот человек в великой ступени в конце 19 століття открыл историю Беларуси для такой, скажем, читающей элиты того часу, потому что его працы было вельмі шмат. Особливо с 1888 по початок 20-го століття написал вельмі шмат історичних прац, історія Крымской земли, історія Полоцкой земли і ще інше. Ось ми справді створали подмурок абсолютно іншого, нового бачення історії Білорусі. Ось один момент, який я так критично до этого поставився одразу, я читав эту книжку, і на що я минулий раз вже казав, його так виразно присутніший як образ двох ворогів. Ворога московського і ворога польського, які всю білоруську історію не дають нам жити нормально. Справді так можна казати, я прихильник іншого погляду, так спробую не зрозуміти, просто унес самих білорусів у свою історію. Бо коли ми весь час говоримо про це, справді треба казати, тому що наша історія така, що поміж двома мощнейшими народами, мощнейшими державами затиснуты, и сейчас это життя над таким неким поміжжям не только российско-польским, поміжжям фактично цивилизаційним поміжжям, які зараз висасували там, соки просто з цієї землі, з этого народу, але все равно треба сейчас думать про то, что сами робили в этой ситуации. Ситуация такого тиску с двух боков, с трех боков. Ластовский про это писал в своей короткой истории Беларуси, иначе ставил проблему. Домнер Запольский не так это обминул, это інший подход, тут я не хочу ничего критиковать, или
Таксама магчыма, што тая сітуацыя БНР на гэта паўплывала. Спробы змаганні зрабіць эту дзяржаўнасць, тое, што падтрымкі так фактычна не атрымалі. Калі нейкая падтрымка і была, то канчалася ўсё гэта не вельмі добра для беларускіх дзеячоў. Ну і, канешне, немагчыма не казаць пра айцоў БНР, не згадваючы братоў Луцкевіча. Антон Луцкевіч, 1884 год Шаўлі, сучасны Шаўля і літоўскі. Ну и 1942 год, да, место и дата его смерти стала вядома относительно недавно, потому что в советских энциклопедиях и сейчас советские часы писали, что помер, я памятаю, в 1947 году от инфаркта в Семипалатинском, там лагерю, там где в Казахстане, короче, помер там. Но зараз уже знойдены документы. Документы, я потом покажу вам выяву этих документов. На самой справе он помер в пересыльном лагере Калиаткарска, это Саратовская область в 1942 году. Арештованы был 30 вересня 1939 года у Вільні. Ось, ну, а говорячи про його льос, тут можна довго казати, тому що Антон Луцкевич чоловік, який хіба з усіх отранченців, в першу чергу заслуговує такої серйозної монографії. І ось автор цієї монографії, Анатолій Сидоревич, який, як я пишу про Скірну, то вже 20 років книжку, так він хіба вже 30 років пише книжку про Антона Луцкевича. Я так розумію, що вельми шмат написано, и вот это вот текстом, так, але видать, что фотография так и не з'явится. Ну, может, придет час и з'явится такая книжка про Антона Луцкевича и про человека, и про діяча. Вучуся у Мінську, бо батько перебрався в Мінськ, тоді що його брат батька, здається, не помиляюся, його дядька був удільником повстання 63-го року. Антона Ивана Луцкевича, учился в Минске, закончил Минскую гимназию, потом учился в Петербурге, там в Петербурге фактично, ну, можно сказать и про Минск, бо есть згадки про то, что у Минской гимназии снавал такий белорусский гурток гимназистов, який вже він виходив. Тут ну, вельми цікава така справа, якось той Луцкевич з білоруськими діячами був такий, ну, небагатий, шляхетський род батька, такий законопослухняний чоловік, чиновник, капітан, до речі, став цим, удільнішав у Кримській війні, він з нагороди матері, ну така польська шляхтянка з польською такою свідомістю. Я, до речі, знайшов в документах Національного центрального архіву в Литві, то, что недавно вот открылись это новые документы из архива БНР, поштовку, якую Іван Луцкевич написав своїй мамі у 1915 году, в конце 19 года, з Вільні, яка була окупована немцами, у Мінськ. То есть там як про Швецию это все пересылалось, и там это, лишь там вельми цікаво, это, дальше могу одразу показать ее, ось она. С фотоздымком Ивана Луцкевича, конец 15 года, и невеликим текстом, написанным по-польски. То есть подобно, что вся мир размовляли по-польски. Ну, принаймні з мамою розмовляли по-польски. Хотя, коли, ну, не веду, может, там были некие інші обставины писать по-польски, лист не веду, але так вот, да, и гурток, гимназичный гурток, потом переезд в Петербург. Встреча с Вацлавом Ивановским, вельми важно была после для белорусских дороженцев створения Белорусской революционной партии, потом Белорусской социалистичной громады, и Луцкевич одразу выходит, керуючи коло первых белорусских политических партий и организаций, потому что в конце 1905 года они удельничают, принаймні Антон Луцкевич удельничал в Віленському, вельми важном Віленському литовском съезде, там, где литовцы объяснили свою головную мету, литовская деятельность литовского руху, то есть створение независимой Литвы на территорию этничной Литвы, где со столицей Вильни. Контакты с литовцами были вельми мощными, тесными в те часы, фактично. Ну и потом было вертание в Минск после Петербурга, потом был выезд в Вильню, в 1904 году выехали, спасаючися обоих брати от переследования полиции фактично. И вот этот виленский период истории про того Луцкевича, Антон Луцкевич был вельми протяглый. Фактично Вильня для него стала таким наибольшим родным местом с 1904 по 1939 год. Там была наша Нива, головный проект белорусских отрадженцев, ну и то, что, про что я казал, выдание Луцкевичами на русской мове вечерней газеты и на польской мове курьера краев спроба белорусскую идею с допомогой краевой идеи поширать, то есть, ну, разными шляхами на эту идею пробивали. Для меня еще такая была сейчас нечаканность, когда я доведался, что Иван Луцкевич, он был одним из инициаторов выдания газеты «Беларусь» в 1913 году. Это газета, которая пропагандовала белорусскую идею с получения с идей с христианско-демократичной идеологии. То есть Яшчырин был крок. Сам Антон Луцкевич в своих таких коротких
коротких оглядах белорусского руху писал про то, что это клерикалы противники социалистов. А Иван Лускевич допомагає створити тим клерикалам, умовно говорячи, клерикалам газету, допомагає фактично її видавати. І роль його була велізарна у всіх цих подіях. І подчас німецької окупації, менавіта там уже у Вільні, нараджається эта ідея, оформляється ідея незалежної білоруської державності. Віленська білоруська конференція, то есть там уже в 16-17 году білоруси спробують з допомогою німців не помацувати свої позиції, бо німці тоді відкрито робили ставку, підтримували литовців, німці, коли прийшли в Вільню, спочатку підтримували поляків, потім бачили, що поляки вельми хутко набирають силу. Все-таки позиции, материальные, финансовые позиции польской элиты были вельми моцные, Вильня в великой ступени была, там шмат было людей с польской свідомості, шмат было поляков там и жидов в ті часи. Ось, і немцы почали так стримливать апетиты польской элиты, підтримуючи литовцев вельми моцно, а с Беларусью была такая больше складанная гульня, они, здається, то підтримували, то не підтримували. І Луцкевич в свой час звертався, писав там такі меморандуми і до рейхсканцлера Германии, где пропагандовал идею Белорусско-Литовской Федерации. Фактично, оговорка шла для них была вельми важна дороджение Великого княжества Литовского. Вот чистым неким таким выгляде, вот идея белорусской державности еще не основала, и сейчас бачили это все в рамках, в межах Великого княжества Литовского. И вот, когда литовцы стали так вельми активно на шлях уже побудовы своей национальной державы, белорусы так само активизовались, и студень 1918 года, литерально в эти дни, 100-годие Белорусской конференции в Вильне, которая была вельми важна. И она была вельми важна чому? Потому что, по-перше, тут снова прозвучала идея незалежности. Но идея снова же незалежности, не такой чистой белорусской незалежности, незалежность фактично разом с Литвой была эта идея. И вельми важно еще чему? Потому что Антон Луцкевич, остаючися социалистом, вот видите, если сказать про его социализм, то часто я ситуацию пригадываю его псевдоним наибольш популярный. Антон Новина. А что такое новина? Что называют новина? Герб. Шляхетский герб. Это герб рода, между прочим, этого сбеднелого рода Луцкевича. То есть это социалист, и сейчас не забывал, что он шляхтец. Что он мает свой герб. Такий вот социалист белорусский. То есть тут зрозуміло для мене, що в принципі этот соціалізм це була така, більш прагматична хіба ідеологія, яка розуміє, що треба національність сполучати, може, з соціалізмом, коли це вот була більш так примальна була для людей, національна соціальна разом. Да, і ось чим цікава Вільнюська білоруська конференція. Фактично це була така перша спроба, перша спроба хіба це Роман Скірн в 17 році в Мінську. Друга спроба не поєднати різні соціальні коли тих політичних сил, які могли підтримати ідею білоруської державності, білорусько-литовської державності. Бо там, наприклад, присутніші тут у президіумі протоієрей Саватій, ксьонз Владислав Толочка, Вінцент Святополк Мирский, барон Шафнагель там сидит, там, напротив социалистов. То есть собрали с той заходнего, сбоку мяжи, который Беларусь оккупирована немцами, представительство самое широкое. Там были представлены все самые разные колы населенства. Барон Шафнагель, например, написал такие завороты белорусской интеллигенции. То есть шоссейки был перекладен на польскую, написал потом по-белорусски. Опубликовала газета «Гоман», выдали особные брошюры, где был заклик просто долучаться до белорусского руху и идти будовать, створать и дорожать Беларусь фактично. А такая вот вельми моцная это была фактично подія, вельми важна була подія, это єднання усіх. Тут Луцкевич был одним из инициаторов всего этого, обидва брати хіба Луцкевичи были. Немцы дозволили проведение конференции. И нас, читаючи Гоман, який лежить, наприклад, у Вільні, до нас там, что кожный номер газеты, штоденная газета, там выразно бачна, яка йде праця по підрихтовці этой конференции, насколько это важно для белорусов. Но наступает час конференции 25 студня 2018 года. Я вот с цікавостью беру в эту газету, что же там отбывается. Ни водного слова, ни водного городка. 26, 27, 28, ни водного городка. Не было конференции. А потом уже спочатку просто разрубил всех так. Что конференция, значит, не отбылась. Немцы заборонили просто публиковать информацию про эту конференцию. Немцы рано уважили, что вот это вот белорусы, коли обнаются, то есть могут себе уявлять некую политическую силу. Тогда, например, ставка немцев на литовцев может быть под пытанием, но нечто еще, то есть, не хотели немцы подтримать белорусов. Думаю, что головную роль во всем этом играла такая вот, российский фактор.
расійскі чыннік у нямецкай знешняй палітыцы. Уже хіба казаў пра тое, што так разумелі немцы, між іншым тое, што тая ж Прыбалтыка, то Літву можна яшчэ так неяк адарваць ад Расіі, адрываць усю Беларусь, там, з гэтым будзе велізарная праблема. Бо я думаю, што з часоў падзелу Рэчы Паспалітай у Расіі заўсёды жыло такое перакананне, што страта гэтых рэгіёнаў Беларусі і Украіны, гэта фактычна будзе проста Расія будзе выкінута з Еўропы. Я думаю, што і сёння яны зажывуць з такім пачуццём даволі моцным, пачуццё таксама. Без гэтых рэгіёнаў проста не ў Еўропе. А вот гэты рэгіён, тут дома такая звычайная еўрапейская краіна, потому што сапраўды, калі казаць, калі Расія стала еўрапейскай краінай, еўрапейская это геапалітычна, тут адбылося ў часы Петра I, які там нібыта там прорубіў тое акно ў Еўропу. Ну, акно он, можа, прорубіў, але дзверы былі зачынены. Вось. Фактычна гэта калі адбыліся падзелы Рэчы Паспалітай. Тады Расія ўжо проста браму распахнула, она вайшла ў тую Еўропу, стала еўрапейскай дзяржавай. І нічога не дазволілі фактычна публікаваць, канферэнцыя была, якія вынікі. То есть па шчырасці інфармацыю была вельмі цяжка, вельмі складана. Но была створана Віленская беларуская рада на чале з Антоном Луцкевічам, якая адыграе потым велізарную ролю у падзеях, уже звязаных з Беларускай Народнай Рэспублікай, таму што калі згадваць пра то, як ствараецца БНР, тут можна прыгадаць асноўныя проста гэта даты і падзеі, калі 20 лютага 18 года хіба канчаткова войскі Чырвонай арміі пакінулі Мінск, там была свая даволі цікавая гісторыя, якім чынам там беларусы і палякі, бо там две былі вайсковыя сілы Мінску былі створаны, потым паўстала беларуска-польская камендатура, і фактычна гэта вось выгнанне тых бальшавікаў, ну яны фактычна беглі самі. Але вельмі шмат было вайскоўцаў, збройных вайскоўцаў у Мінску, была небяспека, што яны могуць зброю выкарыстаць, і невядома, што будзе ў Мінску. Таму што там уже фактычна была паніка, не было там нармальнага кіравання. Вось, ну, здолелі нейкіх выцесніць, там была такая цікавая правакацыя, калі два паляка, два прадстаўніка польскай вайсковай арганізацыі, перапрануўшыся нямецкіх афіцэраў, прыехалі на чыгуначны вакзал Мінска, напоўнены бальшавікамі, а там якраз чыгуначнікі заблакавалі чыгуначныя шляхі, там бальшавікі нейкія грошы не заплацілі, то і не маглі нават выехаць з Мінску. Ну і набраўшыся нахабства, гэтыя палякі нібыта немцы пред'явілі ультыматум, далі там 4 гадзіны, каб ты пакінулі вакзал, пакінулі Мінск, інакш там вот чуеце, там уже грымяць гарматы. Эта гармата адкрыўць агонь па вакзалу, ўсе людзі загінуць. Ну, вот паніка была, паліралі, і пеша на Барысаў і пайшлі з Мінску. 20-го фактычна беларускія і польскія сілы збройных, такі, бо можна казаць, што ў пэўным сэнсе быў першы польскай беларускай зброі, фактычна. Ну, езаітаў кіраваў тым беларускімі часткамі там. Уже трымалі фактычна горад у сваіх руках. 21-го горад уступаюць немцы. Уступаюць, не уступаюць, но 21-го з'яўляецца першая уставная грамота. Выканкама радыуса беларускага з'езда, якая абвяшчае то, што вся ўлада пераходзіць у рукі выканкама рады, ствараецца народны сакратарыят. Это была першая такая заява беларусаў фактычна. Ну, не все яе пачулі, палякі так навгулта праігнаравалі, но гэта было вельмі важна. Таму што потым 9 сакавіка будзе другая уставная грамота, як рэакцыя беларусаў на берасцейскі мір, які падзяліў фактычна Беларусь. Вось, дзе будзе заявлена, што ёсць такая Беларуская Народная Рэспубліка, якая ахоплівае такія тэрыторыі, толькі там не будзе прагаворана незалежна на незалежна, ну, ёсць БНР раду. Спыніліся ў адным кроку ад незалежнасці. Ну і нарэшце 25 сакавіка. Спыніліся, таму што ёсць час усё вот, жылі з пачуццём, з надзеяй, што можа атрымаецца тую федэрацыю з Літвой, знайсці нейкага саюзніка, бо адчувалі слабасць сваіх проста сіл. Но 25 сакавіка уже было зразумела, што надзеі на Літву ніяк не няма, Літва абвясціла сваю незалежнасць, і Нямецчына фактычна прызнала гэта. Дэ юрэ прызнала незалежнасць Літвы. І 25 сакавіка пры актыўным удзеле віленчукоў, таму што гэта быў час, калі ўжо немцы былі і ў Вільні, і ў Мінску, таму можна было з Вільні прабрацца ў Мінск, пераехаць, там трэба было аформляць там дакументы, прапускаць, так не так проста было. Прыехалі, і вядома, што гэта пытанне пра незалежнасць абмяркоўвалася вельмі доўга, там амаль всю ноч спрачаліся, там сварыліся і ўрэшце рэшт прагаласавалі за незалежнасць Беларусі. Ну, гэта выклікала адразу там крызіс, таму што там прадстаўнікі земства, там гарадскіх уладаў выйшлі, таму што такія былі моцныя прарасійскія настроі, трэба было адразу гэту раду ўжо дапаўняць. Но самае галоўнае, што абвясцілі гэтую незалежнасць, і тут вот роля Луцкевічаў абодвух была вельмі важна, асабліва Антона Луцкевіча. Ну, тут можна ўбачыць дыпламатычны пашпарт, такі таксама
знаходзіцца зараз у фондах аднаго з літоўскіх архіваў са шматлікімі печаткамі. Вось, ён на беларускай мове, пераклад тут ёсць на нямецкую мову. І ёсць печаткі парыжскай канферэнцыі, таму што вось тады згародні была праблема фінансавая, не было сродкаў, там нават та беларуская дэлегацыя, якая паехала ў Парыж, там была сітуацыя такая трагічная, не было проста сродкаў, каму ехаць, як ехаць. І генерал Кондратович паехаў сваім коштам. Ось яго адразу выкарысталі, ён згадзіўся ехаць сваім коштам. Кіпрыян Кондратович, які ва ўрадзе Скірмонта, ва ўрадзе БНР, ён міністрам абароны павінен быў быць і абяцаў стварыць беларускае войска, так што не зрабілі гэтага. Вось, то есть, ехал таким чином, там Азнавишин долучился, такі депутат 4-й Державной Думы, пророссийский настрой, он такие так само имел сродки, то есть доводилось вот такой вот, робить такую делегацию, как кто-то имел гроши. Потом, когда отрымали той украинский кредит, то Луцкевич так само поехал у Париж, але приехал в Париж только в конце мая. В конце мая, уже в разгар конференции, уже выступали литовцы, выступали поляки, их заслухали, и с белорусами была проблема, потому что никто не погоджался заслухать. Ну, треба було виступити там певної комісії по питанню післявоєнного уладкування Європи, ніхто не жадає їх слухати, була вельми складана. Ну, от свідчення того, як їздили, як, що робили там. І до речі, їхав Луцкевич у той Париж, маючи вельми моцний антипольський настрой. Тому що, ну, лічив, що одна з головних перешкод БНР – це позиція Польщі. А Пілсудский то підтримував, то не підтримував, певна така гульня йшла, потім врешті оказалося, що Польща сама претендує на ту ж Городенщину і Віленщину, чи на меншому, так себе глядять, а Городенщина і Віленщина – це не. Але там у Парижі оказалося, що фактично, коли зустрічався з прем'єр-міністром Польщі Падеревським, Луцкевич, що на поляків можна сподіватися, Падеревський підтримав ідею повного союзу БНР і Польської Республіки. Союза політичного. І до конца тут я не веду, тут я не спеціаліст у таких питаннях, може шмат лепш би це розповів уже Андрій Чернікевич, Сергій Хлопишонок. Падеревський запросив його в Варшаву на розмову, і навіть там, ну, тільки першопочаткову домову підписали в этом союзі, що було вельми мало, що Білорусь належала реального політичного союзника. Чим вельми моцного політичного союзника, бо польське військо в цей час було одним з самих моцних в цій частині Європи фактично. Ну и в конце жнивня 2019 года Луцкевич поехал в Варшаву. Это была вельми неприемная ситуация, потому что он приезжает в Варшаву на встречу с Падеревским, Падеревский выезжает с Варшавы в Париж. Нема с кем размовлять. Министерство замежных справ Польши говорит, что нас никто не попередит, как приезд пана. Луцкевич выбирает все в Париж, а его с Польши не выпускают. Поляки не признают этот документ. То есть, ну, немцы признавали, французы признавали, поляки не признают этот документ. Документ выдан Урадом Белорусской Народной Республики. И фактично Луцкевич остается у Варшавы, тот участок у Парижа вырашается, заканчивается конференция. Но она долго протягивалась, але головные питания там в 2019 году были уже вызначены для Беларуси, там для БНР на той карте Европы уже не было на месте. Потом будет такая вельми активная деятельность еще Антона Луцкевича у Вільні вже в міжвоєнний час. Діяльність, ну, пророзная, можно сказать, Віленська і Білоруська гімназія зв'язана з його діяльністю. Це Віленський і Білоруський музей ім'я Івана Луцкевича, ім'я його брата. Ось, гэта в 1927 году, коли був гэты выбух белорусской селянско-работницкой громады, за этим, конечно, стояли гроши Москвы и Минска. Ось падтрымка Москвы и Минска стояла. Луцкевич, який ніколи не був ні большевиком, ні комуністом, долучився до этого. Ну, там многие долучались, тому що здавалося, що некий шлях до Білорусі може бути і вельми реальним. Був арештований по справі керівництва громади, але вельми довго йшов суд над ним, але його оправдали. Я не знаю, ці то поляки не знайшли доказу, що Луцкевич і Радослав Островський так само разом з ним, вони там двоїх їх вилучили, особне слідство. Дві гэтай особи. Ось, не знайшли доказу, що вони були у громаді. Вони були у громаді. І Луцкевич був у громаді, відказував, між іншим, за видавецьку діяльність громади. Але їх оправдали, вони в тюрму не сели, ну а потім вони разом створили так званий Центросоюз, така білоруська політична партія, яка робила ставку на союз з Польщею. Ну, була ще черговий раз, була надія на те, що використовуючи демократичні механізми польської держави, можна нечто робити для Білорусі, що тут от
ёсць ставку на гэта можна рабіць. І это абернулася яго поўнай изоляцыяй ад іншых беларускіх палітычных сіл у той час у Вільні, таму што беларускі рух моцна радыкалізаваўся. КПЗБ это абсалютна непрымальна быў, Цэнтрасаюз былі для іх здраднікамі. Ну і таксама былі вельмі адмоўныя адносіны з боку беларускай хрысціянскай дэмакраты, з боку партыі, звязанай з Адамам Станкевічем, пра кого яшчэ буду казаць, таму што беларуская БХД гэта тая партыя, якая вельмі паслядоўная, без всякіх там ваганняў заўсёды стаяла на беларускую незалежнасць, прычым такім выглядзе, што галоўным чынам самі павінны яе дамагацца. Там розныя былі ваганні ў розных, прапольскі, антыпольскі настрой, прасавецкі, антысавецкі. А вот Адам Станкевіч, БХД гэта была такая нейкая разуменне гэтай незалежнасці, такое нейкае, больш чыста такое нейкае, такое вот паслядоўнае. Тут не было нейкіх ваганняў, шараханий. Ну і 30-е гады гэта больш зноў вяртаць такой поўнай працы культурніцкай, асветніцкай працы. Но прыходзіць верасень 39-го года. І Луцкевіч выступаў у Вільні на нейкай там мітынгу, там вітаў, не вітаў, но казаў пра тое, што для беларусаў можа з'яўляцца нейкі новы шанс. А потым 30 верасня 39-го года ён таямніча знік. Ён знік, і дзеячы беларускага руху мясцовыя, яшчэ не было там хваля арыштаў, ад арышта будзе толькі пазней, яны прыйшлі да савецкага ваеннага камісара Вільні, запыталі, а дзе Луцкевіч? Нема Луцкевіча, куды ён знік, давайте будем шукаць. Казаў, не трэба шукаць. Луцкевіч паехаў у Мінск весці перамовы пра далучэнне Вільні да Беларусі. Ну, ведаеце, там часто была такая ідэя паўстала, што нібыта там Вільня стане сталіцай БССР. Я не бачыў, але хто мне казаў, Дубавец казаў, што нібыта бачыў там две газеты, беларускія газеты, выдадзеныя там у верасні 39-го года, дзе месца выдання было пазначана Вільня, БССР. Ну, магчыма, такія нейкія планы былі, але все ж таки перавагла зусім іншай тэндэнцыі, і Савет, як мы ведаем, аддалі Вільню Літве. За гэта Літва падпісала дамову з савецкім урадам, паводле якой савецкія военныя базы з'явіліся на тэрыторыі Літоўскай рэспублікі. Ну, у 40-м годзе адбылася савецкая сацыялістычная рэвалюцыя. То есть трудящиеся Літвы паўсталі, і Літоўская ССР была абвешчана. Каці, зразумела, літоўцы самі разумелі, чым там можа скончыцца, і ў тыя часы была такая вядомая літоўская прысловие «Вільнюс мусу, Літува русу». Вільнюс нас, Літва руская. Ну, але для Вільні, Вільня для іх была вельмі важным такім кавалкам, там за гэтую Вільню яны змагаліся там. Фактычна весь гэты свядомы літоўскі рух, змагання за Вільню было адным з галоўных мэтаў. Нават у міжваенны час часта ладзіліся такія акцыі «Наша Вільня», калі, напрыклад, ва ўсіх там вёсках, мястэчках, мясцовасцях Літвы той ковенскай будавалася вежа Гедыміна. Будавалі там, дзеці будавалі, там дарослыя будавалі, ну, хто лепшую вежу Гедыміна збудуе. І ўздоўж всей гэтай мяжы паміж ковенскай Літвой і Польшай стаялі помнікі, якія сёння стаяць, іх аднавілі, як гістарычная рэліквія з надпісам, адным і тым жа надпісам «Мы не можем без Вільні». То есть весь час вот эта память про то, что Вильня это повинна быть. Это что такое иметь Вильню? Иметь Вильню это значит иметь всю за собой, всю традицию Великого княжества Литовского. Это не просто вот Ковна, там, и некая там этнографичная жмуть, это одразу вот ты становишься просто пераемником такой велизарной, вельми цікавой, важной истории Европы, частки Европы просто. Это выдатно разумелось, и за это вот стоило змагаться. Не ведаеце, варто тут отдавать было всю Литву советам за это. Но може і варто на сённяшні дзень, потому что ўрэшце-рэшт Літва стала незалежнасцю самай Вільні. Но яшчэ неяк падумалася про то, что можа для Вільні таксама гэта быў лепшы лёс. Менавіта такі. А мне здаецца, што вот толькі ў Літве Вільня могла быць сталіцай. Беларусь она б не была сталіцай. Ну, сейчас его стало. Добре, от апошні тексти Антона Навіни. Да, от ще треба про эту речь скажу, некалькі слов. Ось, ну, я думаю, що архіви КДБ зачинені для дослідчиків, там будуть спостерігати фактично тільки ті історики, які працюють у самої этой організації, навіть без спеців. А справа, всі справи, архівно-слідчі справи Антона Луцкевича лежать у Вільні.
І нема проблеми їх поглядеть. Я в свой час сфотографував это все. Там 4 томитих справ. Чому вони там лежать? Тому що після розпаду Совєтського Союзу в ті часи була така можливість і почали просто вертати. Із Москви вертали слідчі справи тих арештованих МГБ, НКВД, там, які були арештовані в Литві, Латвії, Естонії, тут в незалежних країнах. Все весели незалежности. Это было, нет, потому что все вернули. Поскольку он был арештован в Вильне, эта справа приехала в Вильню. Там лежит всего вот такие архив, особый архив Литовской Республики, где эта справа лежит, их можно поглядеть. И там вот этой справе я убачил то, что назвал опошня текста Антона Навины. Такая история белорусской литературы. Нет, это опошня, не опошня. Але в этой справе там такие тавшезные справа была прикладена в этой рукописи его працы. Нарысы з історії білоруської літератури. Ну ось так само оттуда, опошні здимок хіба Антона Лускевича і извещение про его смерть в этом Откарску, в пересыльном лагере Откарска. Ну и вот то, что мы маем сегодня в Вильне, такое важное место памяти белорусов в Вильне, это на могилках Роса. Это таки символичная могила Ивана и Антона Луцкевича. Ну, Ивана там так само нема, бо Иван помер в 19 году закопанным. Помер, и могила, насколько я веду, не заховалась, но сейчас белорусы з Вильни приезжали туда. И нібито на тем месте, ну то есть там не поздымок обновили то место, там зараз інший человек похованы там, и ну, взяли там землю оттуда, и перенесли в Вильню, то есть так символично. Так само сумело, что и Антона Луцкевича там так само нет. Ну и несколько слов про Ивана Луцкевича, уже бачу, что так мы сейчас подходим до конца, еще уже про Скирмонта, про Станкевича, Адама Станкевича расскажу уже наступным разом. Про Ивана Луцкевича так само несколько слов, бо вельми важная постать, человек, про якого говорить банкір білоруського адрадження. Тут, мне здається, нельзя обмежовывать его деятельность только этой характеристикой. Но я думаю, что он просто был коллекционером, звичайно, и он находил сродки на выдание нашей Нивы и продавал, куплял некие речи. На это его коллекция, когда он передал свою коллекцию позднее в Вильнюсскую белорусскую гимназию, на поставе был створен славутый Вильнюсский белорусский музей. Про ті Богданович, який колись наведу я указал, что вот сюда это и там и про 100 годов будет свідчити про нашу про важность нашей истории, про значение белорусов просто, про их культуру и інше. Ось, правда, іншим разом його діяльність виходила за рамки певної такої, ну, етики, прийнятої той самої війни по міжнародними діячами, тому що бувало, що він брав гроші у тих людей, яких так не варто було брати гроші, там навіть знайшов свій час матеріали про певні такі гонорові суди над Антоном Луцкевичем, бо мне оказалось, что он имел отношения с польскими националистами, упознання, які там поляков притискали. Ось, і контактував з ними, один з них таких Адеман в свой час дав йому некую книжку, вклав до свою визитку. Ось, Луцкевич приехал, но книжку не погортал, видать, поклал, потом некто с польских коллегов пришел, взял почитать. Знайшли эту визитку, там это польские националисты, был такой конфликт, был вельми мощный, был там гоноровый суд, судили его, но мне отбился, просил пробачения, доказывал, что выпадково, что не ведал, кто это и так далее. Потом была подобная история, когда кончился гроши на курьер Краевой, этот белорусский польскомовный проект Луцкевичу, и он там взял гроши неких богатых жидов з Вильни, что так само выкликало у інших там некие спречки, незадовольнения там. Ну, просто человек працавал, так шукал эти сродки, без гэтага просто, ничего збудаваць, може не завсёды рабіў так, як это збоку выглядало не завсёды этычна, можно так сказать. И он вельми важная постать так само менавіта для БНР, хоть у сувязі со своей хваробой, а сухоты его были вельми давно, с початку 20-го стагодия, он подобно, что я сидел в свой час, провел несколько месяцев, не помиляюсь, у турме у Мінску, перед выездом был, и оттуль, видать, эта хвароба, чему пошла, какая-то хвароба почалась. Але, коли БНР уже была обвешена, и БНР обвешена праз социалистов, и ситуация была такая довольно напружена, и існувало в Минске так само 25 лютого 1918 года, это уже история Романа Скирм, повстало Минское белорусское представительство. Якое створил Роман Скирм. Это было абсолютно не социалистичная, и так само пробелорусская партия, причем Скирм уже тогда, 25 лютого, они заявили про незалежность Беларуси. За месяц до вершения незалежности.
І існували паралельно. Весь час були спрэчкі паміж урадам Язэпа Варонкі, сацыялістычным і, я б так сказаў, што такім дактрынёрска-сацыялістычным, і гэтым мінскім беларускім ці беларускім народным прадстаўніцтвам Рамана Скірмута. Ну, вось дзякуючы Лускевічу, Івану Лускевічу, які ў красавіку прыехаў, 18-го года прыехаў у Мінск, адбылася вельмі важная рэч для беларускага руху, для Рады БНР, адбылася кааптацыя. Усё мінскае беларускае прадстаўніцтва, гэта там амаль 30 чалавек, здаецца, 25 чалавек, былі прыняты ў склад Рады БНР. То есть яны згадзіліся сацыялісты на то, што увойдуць не сацыялісты, увойдуць кансерватары, увойдуць правыя. Это звычайна так непрымальна было зусім для іх. З 17-го года было непрымальна, дарэчы, Гадлеўскі ў тыя часы, які быў у гэтай групе мінскага беларускага прадстаўніцтва, вядомы беларускі дзеяч, Ксёнз, он пісаў пра тое, што вось вельмі важная падзея адбылася, што нас прынялі, што вот зараз будем там разам працаваць, што это вельмі важная падзея для беларускага дзяржавы. Ну і дарэчы, зноў жа, великой ступени дзякуючы Лускевічам, у мая 18-го года сацыялісты пагадзіліся на фарміраванне кааліцыйнага ўрада пад кіраўніцтвам Рамана Скірмута. Ось Лускевіч таксама в гэтым, Іван Лускевіч таксама в гэтым прымаў удзел. То есть, ну, ён быў чалавекам, які вось, ну, прынамсі, і калі пра фінансавыя казаць, і пра іншыя кантакты, ішоў на кантакты з прадстаўнікамі іншых палітычных поглядаў, не баяўся гэтага, і, ну, думаю, у тыя часы для беларусаў гэта было вельмі важна, гэта быў такі пазітыўны момант. Фактично. Калі ён паміраў ён у канцы жніўня 19-го года ў Закапаны, то Антон Лускевіч у гэтыя часы быў у Варшаве ўжо, ці ў Парыжы, ці ў Варшаве, ну, што там не было. Мне ў свой час давялося запісаць успаміны Галіны Антоновны Войцік. Это невестка Антона Лускевіча. Вось у кватэры, в которых стоял бюст Ивана Лускевича. Ну и то, что с чем Иван Лускевич еще, скажем так, славный и важный для нас, это, конечно, славный этим белорусским музеем. История белорусского музея до конца еще не написана, мы только ведаем, что после того, как Вильня стала литовской, то есть литовцы приняли на захование весь этот белорусский музей, фактически он уже белорусский музей не денежил, а в 1944-1945 году фактически он был знищен. Его поделили. Нечто атрымалі беларусы, але большая частка засталася ў Вільні, засталася раскіданая. Бо там, напрыклад, кніжная калекцыя, вельмі багатая кніжная калекцыя, дзе ёсць выданні до 1 студня 1500 года, Інкуна был, вельмі рэдкія выданні, пра якія Ластовскі пісаў, што гэта першая кніжка на беларускай мове, это выданні Швайпольта Фіоле, кракаўскага кнігаўтара 1492-93 года. На думку Ластовского, аўтара славутай крывіцкай кнігі, гісторыі крывіцкай кнігі, менавіта гэта першае выданне на беларускай мове, не скарынаўскі, а ён раней выдаў там. Ось, і там гэта все з печаткамі музей імя Івана Лускевіча, все гэта там засталося, лежыць раскіданае. Я свой час спрабаваў знайсці нейкія карані, як гэта все адбывалася. Ну, на што літоўцы паказваюць дакументы з Беларускай акадэміі навук, фактычна Беларусь просто адмаўлялася ад гэтай спадчыны. Ну, зразумела, тут залежало от того, як все гэта прадстаўлена, а калі вось Мінску представили, что там гісторыя Літвы, ну гісторыя Літвы, то нехай вот гісторыя Літвы у вас там і будзе, там, у вашей Літве, нам так это на вуш. Вот. Пасляваенныя гады. Я не буду уже протягивать, хіба протягну наступный раз, потому что уже в амаль гадзіну я рассказываю, думаю, что это не лепший вариант протягивать сразу. Может, пытание у вас есть? Как бы уже не стамляться остальное. Раз, может, это прозвучало. Кто 25-го ранком «Восходило солнце» прочитал? Кто прочитал? Я не видел. Ох, а я хотела подтверждение того, что я завсюди казала своим студентам. Что вы казали? Это зробив Василь Вістерович. Я это читала. Я все читала, я не буду делать, это читала. А я уверена, что это Ластовский помимо. Я не уверен, что Ластовский новый был на этом последнем ране. Нет, это неможливо Ластовский. Был конфликт с Лускевичем довольно мощный. А Андрей Черникевич, прошу, может, Андрей скажет? Нет, не было такого. Не было такого? А кто читал? Ви маєте на увазі зараз про... Третью уставную грамоту. Да, Правильно. 25-го.
Я вам могу прикладно повторити, як відбувалося посідження. Посідження Ой, очинив точно. Воронка, який повіншував собравшихся з делегацією того, що приїхали Віленчуки. У тим ліку Антон Луцкевич, Івана не було. Антон Станкевич, було ще некілька, всього, здається, 4-5 чоловік. Далі виступив одними громади Смович, який раптом, чекав для частки ради, пропонував ось це обміркування. Обміркування тягнулося 10 годин. Ось. Есть успомины Изавитова, есть успомины Луцкевича, есть успомины Кравцова. Щиро кажучи, ні в одному з них, хто читав Кравцову декларацію, не визначалося з того, що написано у самому у протоколі, фактично обміркування декларації 10 годин. І наступний раз, по пунктам, ми зібралися, само посідження було 24 сакавіка, а 25 сакавіка зібралися у понеділок, як ось затвердити все. Тому, можливо, це був Воронка, як старшиня власне, народного секретаріату. Логично, що це був Воронка. Ну, Антон Луцкевич був, ну, принаймні, Сидорович лично, Луцкевич головним автором третьей уставной грамоты. Московский державный Минск 4 травма 1918 года. Можно сказать, что ну, дух витал вас Толстого. Ну, это литературное, может быть, допущение. Так прикажи. Але мої студенти Они уже забыли. Іванович. Перед нас, сказать, есть еще А хто з Городенцев приймав уділ в этой? в том посідженні Зароденцев. Ці нікого не було. Ну, поскольку это было посідження Ради БНР, то есть социалистичной фракции, там, ну, был в Раді БНР, я не ведаю про договор, кто там не так шмат было городенцев. И ну, самое, я думаю, из городенцев, які активно в этом деле, что был Павел Алексюк, який з Романом Спірнутом в этой часе был. И там уж докладных не было на этом посідженні. Раду БНР не позднее вошли. Борис, скажите, вы згадуєте о том, что частка земства, частка этих мясцовых уладаў не падтрымала рашэнне об незалежнасці БНР, але хтосьці ж, напэўна, з мясцовых уладаў падтрымліваў ідэю БНР, маецца на ўвазе ў Менску, на той момант, калі Езавітаў узял под контроль город. Напэўна, нейкія там пажарнікі, там паліцыя, былі нейкія силовые структуры, апрача. Не, ну конечно, да, господи, та сил было там шмат, большевики часто земство разогнали фактично. И, но тут іншая гаворка про незалежность, про это оторвание от России, чтобы незалежная Беларусь, это было непрымальна для шмат, для кого было непрымальна. Можно сказать, Я, может, еще не отказал. Андрей, долучайтесь, потому что я тут... Ну, коли только идет про 19-21 году, Да, 19-21 то тут трошки скажуся міф, який в свій час самосрав Латишов, про дві кандидатури. А чому міф? Ну, сам реч, я якості приносив, говорив сравнение Езавитова, які в значной ступені является такой романтизованной версией. Нам з того просто причина, що реально цей військовий час, який мог розлічувати той же білоруси, ну, там було вельми мало. Ну, я можу просто... Но лишь Тезя Косаковский так само пишет про две кандидатуры. Нет, І то, про те, що що не поєдналися. білоруська існувала, це правда, але її впливи були вельми обмежовані. Я можу привести факт, що літерально 19-20 ранком до білорусів, які там відбулася вельми цікава річ. 19 лютого білоруські, ну, вицеба ДВ Народного виконкома заходять у казенну, у службу казенну і беруть гроші. Беруть гроші. Дуже цікаве подробязка з тобою, як у нас це проходило в Мінську. Добрый вечер. Там все відбувалося, все вельми хутко. Вони приходять, беруть гроші, які менавіта не заплатили часто ніяких службах. І в цей самий час, літерально 20 лютого, польські військовці приходять до білорусів і забирають ці гроші. 25 лютого в Мінськ приходять німці і забирають ці гроші у всіх. А два моменти просто, як вже це питання долучити. Були ще як мінімум дві військові сили у Мінську, про які не пише ні Ізавітов, ні поляки. Це був бунт військової частки. І вони були реальні. Ну, бо, якби, знову ж, у розробній організації. І так звана народна міліція, яка аховувала посідження городської думи. Бо вже одразу 20 лютого почалося ось посідження думи, яке відбувалося паралельно з посідженням. Дума мала свої. Так. Але вони в цих справах не І діють. вони присутнічують на рухах. Ну, ти ж спеціаліст по тих питаннях. Пробачте, чи не стоїть питання екранізації
все это, что вы рассказываете, чтобы для молоди показывать. Нет, так экранизация. Нет, так ведь есть это самое, да, есть фильмы, шмат фильмов, может, просто у нас проблема, что мы все тяжко нам быває бачити, і фільми, і той же Білсар не все можуть видіти. Це те, що завтра, наприклад, Кравцевич буде здимати чергову там серію загадки там білоруської історії, мені цікаво, яку зв'язано з БНР, з Городним. Так що це от сьогодні здимається. Ну, конечно, коли у нас была іншая держава, подобная там на Литву, на Польшу, у нас был весь год присвячен. Так як у поляки святили весь год незалежности, 100 годин незалежности Польши, там велизарные колоссальные сродки кинуты, державные сродки кинуты на это святкування. Потому что все это святкування, звичайно, это просто умацаванне державности існуючого. У нас вот это все вот так зводится до этого круглого стола в Звезде, там, когда я сегодня еще прочитал отказы этого Давыцкі, якого зробили керівником партії Білорусь, ніхто з нашої МІЛ запитав його на конт святкування юбилею БНР, на що він казав, ну, у меня еще есть там вопросы, кто створал, кто там создавал БНР, и вот його є питання. Ну, прочитайте книжки, це не було питання. Ось от такі які дивні, ну, для нас це не дивні речі, на жаль, бувають, тому що нам та подія вельми важна, і можна було б такі, ну, нашу Європу означити, було зрозуміло, наші корені, інші. Може бути слова позначені. Є ще питання. Я ще буду далі казати, тобто, наступний раз про Романа Скірнута буду казати, про тобто, спроба вапертися на Німеччину, так само неоднозначно в 2018 році, головним чином це було зв'язано з ним, ну і трохи про Адама Станкевича, може вже так. Бачите, які змістовні кроки будуть прийняти Ципріаном Кондратовичем на Парижській конференції? Може, щось і досліджено з цього? Тому що справді ось у Варанові похований Ципріан Кондратович, я зрадився і хотілося довідатися. Видите, вельми тяжко сказать, потому что такого грунтовного, ну, такого серьезного доследования про деятельность белорусской делегации в Париже попросту нема. Есть еще трошечки про деятельность Луцкевича, то, что я вам трошки показал, после того, как он приехал. То, что было до его, ну, мало информации, вот, в принципе, вот архив БНР, той двухтомник, выданный Шупой в свой час, там есть вот переписка, есть, там можно нечто выявить. Ну, говорка шла фактично про спробу так неяк просто, ну, официального представництва БНР на той конференции. Из этого, да, что мы есть, из этого была велизарная проблема, потому что примать, признавать не ждали и реальных максимумов. Видите, как там уже был Луцкевич от початку, был Роман Скірнут, який планувався в эту делегацию, но он так и не доехал, до речі, до Парижа. Ось, то може це була б ніяка інша ситуація. Донор Запольський. А Кондратович був не можна. Ну, як генерал, то он был відомий генерал, особливо за війну в Японії. Війну в Першій Сусвітній війні, то там, здається, після такого той поразу в Сходній Прусі, він фактично був одлучений в командуванні, там, де знаходився в глибокому резерві. Як дипломат, ну, не веду. Ну, в кожному випадку, розумієте, ну, генерал складно бути дипломатом. Тому що він генерал, і там дипломат. На конт ведення мови я не веду, ну, може, володав французькою мовою. Так само була вельми важна, знабільшим володав такою мовою. Ну, знову ж, як там були люди, які, так скажем, придерживалися этой ідеї БНР от початку до конца, бо тоже знабільшим закиїв білоруський політик, БНРовський політик. Ну, було все вельми складно. Нема такого, на жаль, грунтовного дослідження. Ну, тут, видать, треба просто їхати в той же самий Париж, сидіти там у тих архівах французьких, глядеть, працювати з тим матеріалом, може нечто з'явиться. От, на жаль, так скажем, все ще інші пріоритети білоруської офіційної історичної науки. У вас, кстати, есть еще питання? Знабільший Алексей Александрович, это Гродненского района. Так. Даем Хмель. В Заходній Русі, з яким в свій час білоруські гражданці змагалися і воювали з ним, коли він був депутатом Думи. Ну, а лишь там уже в 2019 году ситуация поменялась, и там шукали союзников. Потому что их было зовсім мало союзников. Подавай, Нет?
Ух ты. Шеф пожовтых сторонок, Леонид Лаврович, бывший магистр КПСО. Я просто был рецензентом этой книги, историковеда, а Леонид Лаврович, как неведомый литовский историк, когда я знался и такая вот книга, когда я серьезно. Ну, дякую, що думаю, Генеральному консульству республики. Дякую за подарунок. Это такие летопись Лидские, да, практически? Что там? Это летопись, тут переважно напрацаваў велізарную массу розных выданняў, там 20-го стагоддзя, белорусских, польских, там российских, и история Лиды на сторонках друку. Шеп. Слово шеп, конечно, аккуратно. Добре, тут дякую за увагу, що не можу затримувати. Наступную лекцию. Наступне 2 лютого буде. Тому що я там... Памятаем, что 2 лютого 180 год дня народжения Константина Калиновского. Ну, просто так. Вот. Тому запрошаем. Буде